Будуць суку біць, будзе з панам выть. Вось тыповы Кандрат Крапіва ранніх сталінскіх гадоў. Сука, у дадзеным выпадку, патрыярх беларушчыны Антон Луцкевіч. Ён загіне ў сталінскім гулагу, але гэтая сука неаднойчы яшчэ пачуе ад следчых НКВД ды лагерных блатных. З вамі Наста Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». Сёння пра доўга жыхара Белліту Кандрата Крапіву. У школе мы наіно лічылі яго дзіцячым аўтарам, але насамрэч нічога дзіцячага ў яго творах няма. Ну і, канешне, Крапіва аўтар п'есы «Хто смяецца апошні». Хто ў гэтай гісторыі смяецца апошні? Вырашайце самі. Ну што, пагналі? 7 студзеня 1991 году ў Менску памёр першы народны пісьменнік Беларусі. Да яго было два народныя паэты – Купала і Колас. А ён першы менавіта пісьменнік. Народнага Крапіва атрымаў у 56 годзе, калі Купала быў ужо ў лепшым свеце, а Колас акурат туды збіраўся. Рэспубліцы патрэбны быў галоўны літаратар. Хто яшчэ? Канешне, Крапіва. Але вернемся ў 91 год. У адрозненні ад Максіма Танка ці Янкі Брыля Крапіва холадна паставіўся да перабудовы, а да беларускага адраджэння як да варожай правакацыі. Гэта пісьменнік з той генерацыі, якая хоць і пісала па-беларуску, але дыхала савецкім паветрам. У 91-м тое паветра сканчалася. Скончыўся і Крапіва. Яму было амаль 95 год. Ён перажыў сваіх сяброў, ворагаў, тых, над кім смяяўся, тых, хто ціха пасмейваўся з яго, бо ён меўся смяяцца апошні. Такое крэда класіка, змрочнага, пахмурнага дзеда, які не збіраўся на пенсію. Толькі ў вечнасць. А пачалося ўсё ў 1896 годзе ў вёсцы Нізок на Меншыне. Там нарадзіўся Кандрат Атраховіч, яшчэ не Крапіва. Яго назвалі ў гонар бацькі, таму Кандрат Кандратавіч. Гэта народная выражба, каб дзіцёнак быў жывучы, а ён і быў жывучы. На румынскім фронце ў Першую сусветную, у грамадзянскую вайну, у савецка-фінскую, у савецка-нямецкую. Калі глядзіш на групавыя здымкі беларускай інтэлігенцыі 1920-х, дык там усе жывыя пакойнікі, да старасці не дажыў ніхто. Апроч Крапівы. Дык як гэта магчыма? Я ў мастацкім агародзе толькі марная трава. А якая? Смех ды годзе, я пякучка Крапіва. Такое тлумачэнне свайго псеўданіма пакінуў сам Крапіва. Трэба было неяк упісацца ў беларускі гербарый з коласамі, чаротамі, васількамі. У 27-м годзе выйшаў першы зборнік байкі. І вось ён ужо байкапісец. Як пісаў Бахарэвіч, Крапіва піша беларускім дыялектам эзопавай мовы і стварае грандыёзны заапарк. Вось дыпламаваны баран, вось падсвінак, вось жаба, а сам Крапіва ходзіць уздоўж клетак, усміхаецца. Але, што цікава, ягоная сатыра не такая, як у Ляхновіча, бо ў ёй няма галоўнага – свабоды. Крапіва ад пачатку кар'еры прыдворны блазан, шут, які піша тое, што можна. А публіка смеецца тады, калі можна. З папа, кулака, бюракрата, п'яніцы, інтэлігента, ну і так далей. Галоўнае, каб не з улады. А смяяцца народу трэба, нават у змрочныя часы. Вось вам верш-балет і апісанне балерыны. Як павернецца бачком, як закруціцца ваўчком, без касцей кабета здэцца. Як нагнецца, ды мігнецца, ды пакажа сцігнякі. Аж вар'ююцца дзядзькі. Цётка ж добра не скупа. Як заголіцца да пупа, як падыме яшчэ нагу, дык сказаць я не магу, што тут робіцца з дзядзькамі. Плешчуць, ласкаюць рукамі. То бок, мужыкі пайшлі на балет, а трапілі на стрыптыз. Нічога дзіўнага, што падобныя дрындушкі людзям заходзілі, бо пісаліся для першага пакалення пісьменных сялянаў. Тых, якія ў кіно баяліся цягніка на экране. Гэтыя ж людзі свята верылі надрукаванаму ў газеце ці пачутаму па радыё, бо гэта ж магія. Таму і талент Крапівы спатрэбіўся. У простую абалонку трэба было загарнуць палітыку паводле лініі партыі.
У школе мы вучылі верш ганарысты Парсюк, які такі меў выгляд важны, што носа не дастаць і сажнем. А вось верш з фашыстоўскай падваротні не вучылі. А гэта таксама крапіва, 1932 год. Да нямецкіх фашыстаў трэба было яшчэ дажыць. Затое ўжо былі польскія фашысты, ды іх лакеі беларусы. Верш прысвечаны Антону Луцкевічу. Пёс рахманы ды ласкавы, даць яму вяндліны і кавы, пан Луцкевіч, еш, будзеш гаўкаць лепш. Начапі на шыю смела бантик бел-чырвона-белы, як адслужыш трах, на вялікі страх. Вось яшчэ кілішак вудкі, а цяпер пайшоў да будкі. Пан Луцкевіч, ляж, я паночак ваш. Ну а сканчаецца верш радком «Будуць суку біць». А яшчэ былі вершы «Балабонь да пары балабонь» ці «Майстры крывавага джазу». Адна назва чаго вартая. Тут дастаецца віленскай газеце «Беларускі звон». Брызгаціць фашыстоўскі звон, заглушыць намагаецца ён будаўніцтва грымоты ў нас. Творчы гоман мільённых мас, згодны голас народаў і раз на будоўлі вялікіх дзён. Бом. Ну, увесь гэты крапівінскі бом-бом-бом, канешне, прыкмецілі. І як у песні «Руку дружбы подалі, павялі з сабой». У кнізе «Беларуская савецкая паэзія» 1936 году чытаем. Класавых ворагаў па-за межамі краіны і ўнутры яе часта з велізарным поспехам можна знішчыць бичуючым смехам сатырыка. Кандрат Крапіва – адзіны ў беларускай савецкай літаратуры паэт-сатырык, байкар. Крапіва накіроўвае ўвесь агонь на цемнату і некультурнасць вёскі, супраць рэлігійнага дурману, супраць язваў старога жыцця. Дарэчы, тут жа аўтар адзначае, што Крапіва нейкі час знаходзіўся пад шкодным уплывам атачэння, напрыклад, літаратараў літаб'яднання ўзвышша. Але ўсё правільна зразумеў і выправіўся. Таму і выжыў. А калегі-літаратары з узвышша? Не. Добра смяяцца апошнім, праўда? Толькі няма ўжо каму гэты смех пачуць. Хто ж смяецца апошні? Так называецца найбольш вядомая п'еса Крапівы, якую ў 1940 годзе пакажуць у Маскве падчас дэкады беларускага мастацтва. Аўтар атрымае ордэн Леніна, сталінскую прэмію, ну і бонусам неўміручасць, бо п'еса будзе друкавацца і ставіцца на ўсіх мовах СССР. Аб чым п'еса? У адным інстытуце з'яўляецца начальнік, Гарлахвацкі. Бабнік, аферыст, плагіятар – гэта ён прыдумаў сабе дысертацыю пра мамантавую свінню, свінтуса грандыёзуса. А яшчэ паёбвае секретарчу і наогул нехарошы чалавек. Ён жа хоча зжыць са свету таленавітага вучонага Чарнавуса. Але галоўны персанаж п'есы эпізадычны. Гэта чалавек у форме НКВД, які з'яўляецца на некалькі хвілінаў і знікае, але пакідае пасля сябе страх. Вось што піша Бахарэвіч. Прафесор Чарнавус баіцца быць несправядліва абвінавачаным. Зёлкін баіцца, што калі не данесе ён, данесуць на яго. Туляга баіцца, што яго прымуць за дзянікінскага палкоўніка і расстраляюць. Вера баіцца страціць пільнасць. Леванович баіцца страціць пільнасць. Гарлахвацкі баіцца страціць пільнасць, бо інакш яго выкраюць. Хітрыя жукі-сяляне Нечыпар і цёця Каця баяцца страціць сваю сялянскую пільнасць. І толькі чалавек у форме НКВД малайчына нічога не баіцца, бо чаго яму баяцца? То бок, п'еса, створаная ў гады сталінскіх рэпрэсіяў, не супраць рэпрэсіяў, а за рэпрэсій, за страх, як гаранты ўстойлівасці ўсёй гэтай піраміды. І негатыўны герой Гарлахвацкі не проста амаральны, ён вораг, бо развалівае інстытут знутры. Вредитель! Быў бы проста бабнік, ну і ладна. А тут сапраўды фашыст, гадзіна. Ніякага падвойнага дна, ніякай таемнай крытыкі рэпрэсій у творы няма. Так, гэта сатыра, але толькі ў такім вузкім карыдоры, у якім яна можа існаваць на жывадзёрні, дзе людзей возяць на расстрэлы грузавікамі кожную ноч. Ну як? Смешна? А яшчэ смешнее тое, што перад пастаноўкай п'есу ўначы чыталі Панамарэнку, шэфу БССР.
той адобрыў. І на нарадзе ў таго самага Панамарэнкі, калі той сабраў выжыўшых пасля 37-го году пісьменнікаў і задаў пытанне: можа, вярнуць каго-небудзь з лагераў, як думаеце? Адзін Крапіва адказаў: хай яшчэ пасядзяць. Вось ён, чалавек, які смеецца апошнім. Нагадаю, што калі вы лічыце нашу працу вартай, давайце рабіць разам. Усе спасылкі для данатаў пад гэтым відэа. Таксама не забывайце пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вам бяспечна. Дзякуй. Пагналі. У часе савецка-нямецкай вайны Крапіва займаўся сваёй звыклай працай. Давіў гадзіну, чарговую. Сатырычная гідка «Раздавім фашысцкую гадзіну» – ягоны шэдэўр, бо Крапіва рэдактар. Каб здарылася Трэцяя сусветная, няма ніякага сумневу, што месца Гітлера і Геббельса занялі б Трумэн ці Эйзенхауэр, бо чалавек профі па гадзінах. А далей была кананізацыя. У 56-м годзе народны пісьменнік. Праца над слоўнікам беларускай мовы, праца ў Акадэміі навук, праца ў ААН, праца ў прэзідыумах. Маладыя адраджэнцы 60-х-70-х пазбягалі Крапіву, бо добра ведалі яго злавесную ролю ў 30-е гады. Затое маладыя засвоілі слова «цемрашал», па-расейску «мракабес», якое з лёгкай рукі Крапівы ўвайшло ў нашу мову. Адно што Кандрат Кандратавіч не думаў, што цемрашалам урэшце акажацца ён сам. Сям'я, зразумела, шануе памяць класіка. Усе ўспаміны пра яго нейтральныя. Выгаленыя, пацянутыя, любіў газеты, шахматы, слухаў радыё, а яшчэ меў фенаменальную памяць. Таму і свае спісаныя нататнікі не захоўваў, нішчыў. Магчыма, вывучка 30-х гадоў. І яшчэ адзін сакрэт даўгалецця. А як вы думаеце, як вам вось такі аўтар? Смешна піша? Вэлкам у каментары. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце і абмяркоўвайце сваё. Пакуль-пакуль.